Ежа Несцярук у горадзе над Богом адчувае сябе як дома. У польскім Беластоку ён кіруе турыстычнай фірмай, у якой наладжаны сувязі і з нашымі тураператарамі. Азначае, цікаўнасць да сваіх усходніх суседзяў у палякаў з кожным годам павышаецца. Вось гэтая група ў мінулым годзе была ў Гародні. Зараз чарга знаёміцца з Брэстам. На первый взгляд чистота. Люди пригожие, добрые. Это можно сказать, но в этом столетии, 21 век, это не всегда так есть. Такие жизнерадостные, можно сказать. Ну и нам очень приятно с вами пробывать и гулять. Супер, это очень хорошая идея, потому что люди уже знают, что можно приехать и не делать визы, только иметь с собой паспорт, и турфирмы, допустим, моя, делают эту. Ну и, конечно, в сотрудничестве. Турызм па-берасцейскі пашыраецца, падзейны, спартыўны, медыцынскі. Асаблівае стаўленне ў гасцей і да рэгіянальных здраўніц. Зараз па праграме бязвізу ў санаторыях вобласці адпачываюць звыш 100 чалавек. І многія лічаць узровень беларускай медыцыны адным з лепшых. Такога ж меркавання прытрымліваецца і польскі прафесор Эдвард Ярмах. Ён адпачывае ў Беларусі ўжо 6-й год запар. Tutaj przyjeżdżam, dlatego że, tak jak powiedziałem... Я сюды прыязджаю не толькі з-за таго, што тут прыязная атмасфера, прыгожая прырода, але тут можна якасна адпачыць і атрымаць увесь спектр неабходнай медыцынскай дапамогі, і гэта важна. Яшчэ больш гасцей з краін постсавецкай прасторы. Сямейная пара Ларысы Скараход і Олега Каца з Адэсы у санаторыі Бярэсце адпачываюць уже 15-й год. Ларыса нарадзілася ў Пінску і любоў да нашай краіны перадала і мужу. Просто, лучшего места нет. Завжди тягне у той куток, где завязанный был пупок. Здесь прямо приезжаешь как домой. Нигде в жизни не было так хорошо. Вот кроме родного дома, конечно. И поэтому здесь очень чуткое отношение к людям. Здесь дифференцированный подход к каждому человеку. Здесь каждого не забудут ничего. В восторге от того, насколько здесь заботятся о людей, которые хотят поправить свое здоровье. Геаграфія гасцей, якія карыстаюцца магчымасцямі бязвізу, 55 краін свету. Польша, Латвія, Германія, Хорватія, Словакія, Великабританія, Нідерланды. Упершыню магчымасцямі бязвізу сталі карыстацца жыхары Італіі, Францыі, балканскіх краін. Актыўна ідзе работа па ўключэнню ўсёй тэрыторыі вобласці ў праграму бязвізу. Новая редакция указа в настоящее время она подготовлена, сейчас проходит стадии согласования, и мы все-таки надеемся на том, что теми продуктами, тем наследием, которое есть на всей территории Брестской области, уже, возможно, до конца года туристы могут использоваться. Будет разграничение зоны индивидуального посещения, которая включает в себе посещение тех же 5 административных единиц по Брестской области, а вся прочая территория Брестской области будет для группового посещения. Актыўна да гэтай работы далучыліся і турфірмы. Прапрацоўваюцца новыя маршруты, дабаўляюцца новыя аб'екты, ўжо існуючыя. Усё для таго, каб яшчэ больш гасцей закахалася ў брэсцкі рэгіён. Евгения Мороз, Роман Филютиш, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».